нядбайных чыноўнікаў і спецыялістам прымусам у поле. Лукашенко патрабуе навесці парадак на землях Меншчыны. Віктор Бабарыка зоймецца бізнесам. Кампанія зарэгістраваная ў Нямецчыне. Іпатэка пад 11 сотак. Чэргі ахвочых у чаканні старту праграмы. Гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Вітаю гаспадарства і запрашаю. Пазоў міжнародны крымінальны суд уплывае на атачэнне Лукашэнкі, а Украіна не забудзе спрыяння расійскай агрэсіі. Такія думкі прагучалі падчас выступаў напярэдадні канферэнцыі «Новая Беларусь». Ці маюць пагрозы пакараннем за злачынства ўсё яшчэ толькі сімвалічны характар? І ці ўсе заўважаюць розніцу між краінай і яе нелегітымнымі ўладамі? Вітаў Ціўчык. Фактычныя абставіны, дакументаванне ролі Беларусі ў агрэсіі, адказнасць за агрэсію, прававыя і палітычныя аспекты. Такія панэлі адбыліся сёння ў Варшаве перад адкрыццём канферэнцыі «Новая Беларусь». Падзею арганізавала Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, якое збірала доказы злачынстваў. Павел Латушка перакананы, ініцыятывы ўжо ўплываюць на атачэнне Лукашэнкі. На той же Гулевіч, Віктор Гулевіч, які раней быў начальнікам генеральнага штабу Збройных сіл Беларусі, які, можа быць, яму выдадзены нават ордер на арэшт за злачынства агрэсіі. Ці ён чуе сябе ў бяспецы? Не перакананы. Так што гэта ўплывае на номенклатуру, напэўна, як і расследаванне па факту злачынстваў супраць чалавечнасці ў адносінах да беларускага народа, як і расследаванне ваеннага злачынства звязана з незаконным вывозам украінскіх дзяцей у Беларусі. Больш за 700 ракетаў, которые былі запущены з тэрыторыі Беларусі. Гэта выкарыстанне тэрыторыі, выкарыстанне інфраструктуры. Оно немагчымае выпадкова. Ракеты перасталі запускаць у кастрычніку 2022-го. Цяпер жа спрыянне агрэсіі адбываецца праз працу прадпрыемстваў, падкрэсліў Уладзімір Жыгар з Белполу. Лукашенко ведаў пра расійскія агрэсіўныя планы, пераконвалі выступоўцы на канферэнцыі. Ён свядома вырашыў згуляць у гэтую партыю, каб аказацца сярод пераможцаў. У яго галаве Расія мелася ўзяць Кіеў за 3 дні. Сталася, аднак, інакш. А тое, што беларуская армія наўпрост не ўдзельнічала ў агрэсіі, ніяк не заслуга ўзурпатара, а вынік антываенных поглядаў беларускага народу. Ці заўважае гэта афіцыйны Кіеў? Мы запыталіся ў аднаго з выступоўцаў, амбасадара Ярослава Чарнагора. Ці збіраюцца ва ўкраіне змяняць заканадаўства, каб беларусы з пратэрмінаванымі пашпартамі маглі атрымліваць дазвол на жыхарства? Цього року вступили... Сёлета ўступілі ў моц змены, якія дазваляюць вайскоўцам замежнага паходжання, у тым ліку і беларускім добраахвотнікам, мець пэўныя магчымасці ў легалізацыі. Таму гэтая праблема нам вядомая. Яна датычыць пераважна цывільных беларусаў, і гэтым апякуецца дзяржаўная міграцыйная служба. На жаль, тут МЗС недатычная. Што ж датычыць Лукашэнкі, то тут пазіцыя адназначная. Супраць яго асабіста ўжо ўведзеныя санкцыі, а Украіна разважае далучэнне да літоўскага пазову супраць рэжыму ў міжнародны крымінальны суд. Лукашенко залишаецца верным союзником. Лукашенко застаецца верным хаўруснікам Пуціна. Таму, я думаю, пакуль будуць больш суровыя размовы на гэтую тэму між Украінай і Рэспублікай Беларусь. Адметна, што гэтым летам Украіна заявіла, што прымусіла адключыць рэтрансляторы на поўдні Беларусі і пры гэтым магла зрабіць гэта не словам, а справаю. Мы маем справу з ускоснымі доказамі, которые, напрыклад, выражаны ў дадзеным выпадку ў тендер МТС на аднаўленне абсталявання, которое было знішчана. Таму ускосна гэта пацвярджае кінетычнае ўздзеянне на гэту вышку. Вяртаючыся да пытання адказнасці, сёння на панэлі гучалі словы пра ролю Беларусі ў агрэсіі, нягледзячы на супраціў беларусаў і нелегітымнасць улады. Калі мы кажам пра злачынства агрэсіі, за гэта несуць адказнасць перадусім Лукашенко, магчыма, Хрэнін, Вальфовіч, Гулевіч, іншыя вайсковыя і палітычныя кіраўнікі. Калі мы кажам пра дзяржаву, то дасягнуць адказнасці за злачынства агрэсіі без разумення, што акт агрэсіі здзейснила Беларусь, будзе практычна юрыдычна немагчымым. І праз гэта мы павінны таксама прайсці. Паводле Паўла Латушкі, ў нашым грамадстве патрэбная дыскусія на гэтую тэму. Адначасова палітык таксама падкрэсліў, беларускі народ шмат робіць для таго, каб супрацьстаяць расійскай агрэсіі. Вітаў Ціўчык, Белсад.
На Беларусь-Каліі загінуў 29-гадовы працаўнік. Пра гэта паведаміла само прадпрыемства. Інцыдэнт здарыўся на 4-тым рудакіраванні. Паводле папярэдняй інфармацыі, смяротную траўму электраманцёр Роман Тысевіч атрымаў у шахце на глыбіні больш за 600 метраў падчас падключэння электракабелю. Лекары, якіх выклікалі на месца здарэння, толькі канстатавалі смерць. Цяпер абставіны трагедыі разглядае спецыяльная камісія, а следчы камітэт адкрыў крымінальную справу за прычыненне смерці па неасцярожнасці. Гэта ўжо 3-й смяротны выпадак на Беларусь-Каліі за апошнія месяцы. У канцы чэрвеня журналісты даведаліся пра гібель 34-гадовага рабочага. Адметна, што тады прадпрыемства пра інцыдэнт не паведаміла. Пра смерць яшчэ аднаго працаўніка на пачатку чэрвеня паведаміў следчы камітэт. Усе трагедыі здарыліся ў шахтах на вялікай глыбіні. У Беларусі пабіты рэкорд жнівеньскай спёкі. 40,3 градуса зафіксавалі сіноптыкі 6 жніўня на метэастанцыі Мазыр. Пасля ж экстрэмальнай гарачыні ў Беларусь прыйшлі залевы са шквалістым ветрам і нават градам. А ў выніку сотні абясточаных паселішчаў, паваленых дрэваў і сама меней адно параненае дзіця. Непагадзь закранула амаль усе рэгіёны. Найбольш пацярпела заходняя частка краіны. Марыя Сысой. Неспокойная, страшная, вусцішная. Так беларусы кажуць пра мінулую ноч. Навальніцы пракаціліся па ўсёй краіне, ад Віцебску да Берасця. А наймацней зачапіла Маладзечанскі і Вілейскі раёны. У апошнім здарыўся пакуль адзіны вядомы несчастны выпадак. Пострадали 57 населенных пунктов. Наиболее сложная обстановка сложилась в Минской области, где в результате падения деревьев травмирован ребенок 18 года рождения. На сегодняшний час отпущен на амбулаторное лечение. За мінулыя сотні Беларусь зазнала самыя розныя праявы стыхію. У горадні і на Гомельшчыне выпаў досыць буйны град. Вот такой вот град у нас под Гомелем. Па ўсёй краіне шквалістым ветрам паваліла сама меней 280 дрэваў. Пад вілейкай стыхія пераламала цэлы лес. А вось як непагадзь абышлася з прыватнымі дварамі. Последствия. Просто жесть. Сливу поломала. Все, короче, тут. Тент сломала, обломалась вишня с 2 сторон. Ветрам і дрэвамі пашкодзіла 88 дахаў жылых і гаспадарчых пабудоваў. На піку непагадзі Мінэнерга зафіксавала парушэнне электразабеспячэння ў 438 населеных пунктах. Толькі для ремонту линий электропередач сформовали 180 бригад. Для ликвидации последствий задействовано более 170 единиц техники и 600 человек личного состава МЧС, Минэнерго, дорожных служб, лесного хозяйства. Также по решению министра по чрезвычайной ситуации в Вилейский район были направлены курсанты МЧС и республиканский отряд специального назначения для оказания помощи по ликвидации последствий непогоды. Паваленыя дрэвы пашкодзілі 14 легкавых аўтаў ва ўсіх вобласцях, апроч Магілёўскай. Калі машына застрахаваная па поўным каско, то на кампенсацыю можна разлічваць. У астатніх выпадках гэта малаверагодна. Што да нерухомасці, то паводле Белдзяржстраху для выплатаў трэба сфатаграфаваць усе пашкоджанні, зафіксаваць надзвычайную сітуацыю праз органы мясцовых уладаў і звярнуцца ў страхавую цягам 3 працоўных дзён. А вось рэдкія кадры таго, як перажываюць непагадзь птушкі. Цэнтр дапамогі дом берасцейскага бусла апублікаваў відэа, як буслы бацькі засланяюць сабой маладога бусліка ад шквалістага ветру і дажджу. Марыя Сысой, Белсат. Моцна пацярпелую ад непагадзі Вілейшчыну наведаў Лукашенка. Што праўда, мэтаю ягонага візіту была зусім не ліквідацыя наступстваў урагану і моцнага дажджу. Адразу па прылёце Лукашенка пачаў крытыкаваць чыноўнікаў за недагледжаныя землі. У той жа час прызнаў адпраўку ў войска дрэнных працаўнікоў сельскагаспадарчых прадпрыемстваў і чыноўнікаў. Поля все должны быть возвращены, все в оборот в будущем году. Все. Что хотите, там делайте. Кого хотите, привлекайте. Возьмите 2 батальона тактические группы, которые создали из нерадивых чиновников и специалистов. Понимаете, о чем речь сейчас? Их около 500 человек. Я их называю 2 батальона тактические группы. Пожалуйста.
Заставьте их здесь работать. Именем революции. Делайте что угодно, но приводите все в порядок. Пасля крытыкі сельскай гаспадаркі Лукашенко наведаў мясцовае падраздзяленне заводу «Белома», якое вырабляе оптыку для вайскова-прамысловага комплексу. Пасля гэтага ён правёў нараду ў пытаннях абслугоўвання насельніцтва сельскай мясцовасці і раскрытыкаваў працу крамаў. Паводле Лукашэнкі, людзі скардзяцца на асартымент і, цытата, тухляціну. Як паведаміла прэс-служба, Лукашенко таксама сустрэўся з жыхарамі Вялейкі. Тэму непагадзе мясцовыя жыхары таксама чамусьці не ўздымалі. Беларусьбанк афіцыйна абвесціў пра старт іпатэчнай праграмы пад 1% гадавых. Адпаведная інфармацыя размешчаная на афіцыйным сайце банку. Там жа фінансавая установа паведаміла падрабязнасці умоваў крэдыту. Як казалі раней, нізкая стаўка даступная толькі ў першыя 2 гады праграмы. З 25-го месяца яна вырасце да 15,4%, або стаўкі рэфінансавання плюс 6 адсоткавых пунктаў. Крэдыты пад заклад жытла будуць даступныя толькі для нерухомасці кампаніяў-партнёраў банку. Цяпер гэта 31 забудоўнік. Адметна, што гэта толькі кампаніі з доляю дзяржаўнай уласнасцю меншаю за 50%. Для дзяржаўных забудаўнікоў такой ільготы ў рамках гэтай іпатэкі няма. Дзеяць праграма пачне толькі з панядзелка, але ў офісе Беларусьбанку ўжо ажыятаж з запісам у чаргу на афармленне іпатэкі. Пуцін можа напасці на НАТО яшчэ да канца вайны ва ўкраіне. Пра гэта піша выданне Wall Street Journal са спасылкаю на прадстаўнікоў амерыканскай выведкі. Паводле крыніцаў медыа, кіраўнік Расіі можа здзейсніць як кібератакі, так і паўнавартаснае ўварванне ў адну з еўрапейскіх краінаў. Раней выведка США лічыла, што імавернасць нападу на НАТО падчас актыўнай фазы вайны ва ўкраіне малая. Аднак з пачатку гэтага года ацэнкі змяніліся праз няўдачы на фронце, масаваныя атакі ўкраінскіх беспілотнікаў і ціск з боку расійскага грамадства. Суразмоўца Wall Street Journal думае, што прыціснуты ў кут Пуцін можа пайсці на радыкальныя крокі. Наважыцца на іх расійскі прэзідэнт можа з восені гэтага года і да 2029. Раней пра магчымыя правакацыі ці кібератакі з боку Расіі папярэджвалі ўлады Польшчы і Літвы. Віктор Бабарыка зоймецца бізнесам і ўжо зарэгістраваў кампанію ў Нямецчыне. Пра гэта былы палітвязень распавёў у інтэрв'ю польскаму радыё. Як кажа Бабарыка, кампанія будзе займацца кансалтынгавымі паслугамі і трансфармацыяй людзей кампаніі ў галіне AI Native Life і AI Native Company. Віктор Бабарыка прыехаў у Нямецчыну на запрашэнне мясцовага ўраду пасля вызвалення з беларускай турмы летась у снежні. За кратамі былы банкір правёў больш за 5 гадоў. Арыштавалі Віктора Бабарыку ўлетку 2020 года падчас рэгістрацыі кандыдатаў на прэзідэнцкія выбары. Балатавацца там збіраўся і Бабарыка, але яго абвінавацілі ў эканамічных злачынствах і прысудзілі да 13 гадоў пазбаўлення волі. Праваабаронцы, журналісты, былыя палітвязні, спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў Міністэрства інфармацыі працягвае расці. Гэтым разам пад забарону трапіў у тым ліку тэлеграм-канал экс-палізняволенай Марыны Золатавай. Навошта рэжым пераследуе тых, каго сам нядаўна вызваліў. Падрабязней Кацярына Андрэева. У тэлеграм-каналу былой галоўнай рэдактаркі парталу «Тутбай» Марыны Золатавай «МЗ Лайф» крыху больш за 500 падпісчыкаў. Допісы ў асноўным пра неабходнасць вызвалення палітвязняў. Марына публікуе фота і гісторыі жанчын, якія дагэтуль застаюцца ў калоніі. Суд Лоевскага району прызнаў канал экстрэмісцкімі матэрыяламі. Произошло бы чуть раньше, чуть позже, просто это был вопрос времени. Я даже не сомневалась в том, что это произойдет. Все это, мне кажется, укладывается в рамки той политики, которая сейчас происходит. То есть, с одной стороны, продолжаются репрессии, с другой стороны, все больше и больше зачищается информационное пространство.
Пасля разгрому Тутбай Золатова была асуджаная на 12 гадоў пазбаўлення волі, з якіх за кратамі правяла 4,5. Летась у снежні пасля візіту ў Менск амерыканскай дэлегацыі журналістку вызвалілі і вывезлі з краіны. Когда нас освобождали, не предполагалось полноценного помилования, да, то есть нас оставляли все равно в условиях, чтобы мы не чувствовали себя слишком свободными, слишком спокойными, слишком неущемленными в правах. Я по-прежнему нахожусь в списке террористов, поэтому то, что мой канал признан экстремистским, это, я не знаю, даже в этом нет ничего удивительного. Яшчэ адзін былы палітвязень, чые соцсеткі прызнаныя экстрэмісткімі, праваабаронца Леонид Судаленко. Раней у спісе Мінінфарму ўжо быў ягоны аккаунт у тыктоку. Цяпер чарга дайшла да старонкі ў інстаграме, дзе Леонид распавядае пра рэпрэсіі ў Беларусі. У сучасны час немагчыма просто взять і пазбавіць людзей альтэрнатыўнай інфармацыі, цалкам перакрыць інфармацыйную прастору. Самыя нават жорсткія аўтарытарныя рэжымы не могуць гэтага зрабіць. І гэта мы ведаем. І немагчыма просто пазбавіць людзей ад альтэрнатыўнай інфармацыі. Тым больш, што чым мацней гэтыя забароны, тым больш людзей задаюцца пытаннем. А што ж менавіта ўлада спрабуе ад нас схаваць? За апошні месяц у спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў дадалі сайты буйных замежных медыяў Еўраньюз і польскага прэсавага агенцтва. Кіраўніцтва Еўраньюз заявіла, што чакае тлумачэнняў з гэтай нагоды ад афіцыйнага Менску. Блакаванне доступу да незалежнай журналістыкі сведчыць пра страх уладаў перад свабоднымі медыямі. Нашая пазіцыя застаецца нязменнаю. Мы падтрымліваем нашых гледачоў у Беларусі і будзем працягваць забяспечваць аб'ектыўную, незалежную журналістыку. У пераліку матэрыялаў, за распаўсюд якіх у Беларусі можна трапіць пад пераслед, ужо налічваецца болей за 9 тысяч найменняў. Гэты спіс рэгулярна папаўняецца. Кацярына Андрэева, Белсат. Трагедыя на Мазыршчыне. У вёсцы Балажэвічы патануў 4-гадовы хлопчык, які прыехаў да бабулі на канікулы. Дзіця незаўважна для дарослых выйшла з двара на вуліцу. Праз некаторы час родныя распачалі пошукі, ды знайшлі за домам на беразе Прыпяці рэчы хлопчыка. Вадалазы Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, якія прыбылі на месца, дасталі з вады цела дзіцяці. Яшчэ адна трагедыя, звязаная з дзецьмі, адбылася ў жылым доме ў Мазыры. Там з акна кватэры на 9-м паверсе выпаў хлопчык, якому споўнілася ўсяго год і 4 месяцы. Ён загінуў. Паводле папярэдніх звестак, у момант здарэння маці была ў пакоі разам з дзіцём і знаёмай. Хлопчык самастойна ўскараскаўся на канапу, пералез на падваконне да расчыненага акна і сарваўся ўніз. Лезь да трагедыі не дайшло ў Берасці, дзе з вакна 4-го паверху выпала 2-гадовая дзяўчынка. Цяпер яна ў больніцы. Прадстаўнікі МНС ды лекары заклікаюць бацькоў да пільнасці. Падают дети, как правило, в возрасте от 2 лет до лет 10. Родители вышли из комнаты, ребенок придвинул стул или табурет, иногда там столы стоят письменные, залез на него. И если окно открыто, то он, конечно же, выпал. Если у вас маленькие дети, окно должно иметь ограничитель, либо оно быть закрытым. Кіраўнік футбольнага клубу «Батэ» Андрей Капскі зняпраўдзіў інфармацыю аб продажы барысаўскай каманды расейцам. Раней звесткі пра гэта з'явіліся ў беларускім інтэрнэце. Але факт здаецца фактам. Некалі беларускі грант і дагэтуль самая тытулаваная каманда нашага нацыянальнага першынства цяпер перажывае не найлепшыя часы. Ян Федарович. Інфармацыю о продажы самай тытулаванай беларускай футбольнай каманды распаўсюдзіў інсайдер Арсеній Ісаеня. Пазней у каментарах да свайго допісу ён дадаў трохі дэталяў. Прадалі расейцам. Астатнія падрабязнасці на днях стануць вядомыя. Старшыня праўлення «Батэ» Андрей Капскі лаканічна абверг інфармацыю аб продажы футбольнага клуба расейцам. Хейтеры! Клуб наш. Склад заснавальнікаў застаецца нязменным. Размовы аб продажы, нават калі яны, прынамсі пакуль, не атрымалі пацверджання, узніклі не на пустым месцы. Праблемы «Батэ» пачаліся пасля смерці Анатоля Капскага ў 2018 годзе. Бізнесовец і выдатны спартовы менеджер не толькі адрадзіў футбол у Барысаве, але і зрабіў «Батэ» беларускім грандам ды сталым удзельнікам групавых этапаў Еўракубкаў. У актыве «Батэ» 5 выхадаў у групавы этап Лігі чэмпіёнаў, перамогі над Баварыяй, лонданскім Арсеналам, Лілем і Ромай.
Пад кіраўніцтвам жа сына Анатоля Капскага Андрэя каманда паступова ператварылася ў серадняка нацыянальнага першынства. У гэтым сезоне Батэ ўвогуле знаходзіцца ў зоне вылету, ідзе на 15-м перадапошнім месцы ў турнірнай табліцы. Ян Федарович, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш навінаў у сацыяльных сетках і на старонцы нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Віталём Бабіным. Вітаю. Лукашенко зноў незадаволены коштамі, а таксама якасцю прадуктаў у асобных крамах. Сёння ён агледзеў сельскія аўталаўкі і заявіў, што ў Беларусі не хапае савецкай сістэмы кіравання. Што гэта ўсё значыць для жыхароў нашых вёсак і мястэчак, ужо хутка абмяркуем студыі Белсат. Запрашаем спадарства. Запрашаем спадарства, таксама будуць і іншыя тэмы і, натуральна, апытанні для вас. Студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І пачынаем з нашай першай тэмы. З нядбайных чыноўнікаў і спецыялістаў ужо стварылі 2 батальённа-тактычныя групы. Пра гэта падчас наведвання Вялейкі заявіў Александр Лукашенко. Паводле яго на вайсковыя зборы ўжо адправілі каля 500 чалавек, а цяпер Лукашенко прапаноўвае выкарыстоўваць іх для навядзення парадку на палях. Пра неабходнасць прымусовай мабілізацыі чыноўнікаў ён загаварыў яшчэ на пачатку жніва. Тады Лукашенко запатрабаваў адправіць на вайсковыя зборы кіраўнікоў і спецыялістаў, якія, на ягоную думку, дрэнна арганізоўваюць працу ў сельскай гаспадарцы. Цяпер Лукашенко прапанаваў выкарыстоўваць гэтыя батальённа-тактычныя групы ўжо як працоўную сілу. Заставьте их здесь работать именем революции. Делайте что угодно, но приводите все в порядок. Акрамя таго, Лукашенко зноў вярнуўся да сваёй даўняй ідэі – прымусіць буйныя гандлёвыя сеткі працаваць у малых вёсках. Паводле яго, калі рэтэйл зарабляе ў Менскай абласных цэнтрах, то павінен узяць на сябе і сацыяльную адказнасць за глыбінку. Гаворачы пра якасць абслугоўвання ў гандлёвых аб'ектах на вёсцы, Лукашенко ацаніў яе як нездавальняльную. Цытата: «Пратэрміноўка, тухляціна і іншае. Гэта проста абуральна і недапушчальна». Вчера до 40 градусов температура, а в этом комбайне или же в тракторе может еще выше. И не везде кондиционер стоит. Ну, не мне тебе объяснять, люди пашут, бедолаги там, а, говорит, домой приходим в эту лавку или куда-то заходим, а там вот Василий Николаевич докладывает, гнилье лежит. Это что, нормально? Падставою для новай хвалі крытыкі паслужылі вынікі правярання ў дзяржкантролю. Парушэнні выявілі ў 9 з 10 сельскіх крамаў. Лукашенко паабяцаў асабіста кантраляваць, як буйныя сеткі будуць выконваць ягоныя патрабаванні, а таксама абавязаў максімальна сцерці адрозненні паміж горадам і вёскаю. Спадарства, і нашае пытанне да вас сёння. Ці задаволеныя вы таварамі ў вайсковых крамах? А варыянты адказаў: так, задаволены і якасцю, і выбарам. Пасля на выбар вам даем варыянты незадаволенасці. Альбо якасцю, альбо асартыментам. І таксама варыянт «не бывае ў вайсковых крамах». Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александром Класкоўскім, які з намі на відэасувязі. Добрый вечар, спадар Александр. Дзякуем, што долучыліся да нашага эфіру. Добрый вечер. Добрый вечер. Сапраўдны стендап у Александра Лукашенко сёння быў, пра што ён толькі не нагаварыў. Вось зацытую тут, што трэба зрабіць так, каб максімальна сцерці адрозненне паміж горадам і вёскай, але сцерці так, каб не сцерлі вёску. Такую ён задачу паставіў перад вертыкалью, але па факце вось за гады кіравання Лукашэнкам з мапы Беларусі знікла прыкладна 1700-1800 вёсак. Это фактычна па кожнай вёсцы, вось кожны тыдзень знікала з тэрыторыі Беларусі. Удумайцеся толькі, кожны тыдзень мінус адна вёска. І Лукашенко кажа, што трэба сцерці вось гэтую грань. То пра якую задачу ён кажа вось у дадзеным выпадку? Я вось калі знаёміўся з сённяшнім, як вы кажаце, стендапам правадыра беларускага рэжыму, то таксама звярнуў увагу на гэту фразу. Вы людзі маладзейшыя, можа, не ведаеце, гэта ж цытата з марксісцкай тэорыі.
про тое, што трэба сцерці мяжу паміж горадам і вёскай. Потым гэта бальшавікі падхапілі, потым гэта было ў так званай праграме пабудовы камунізму, якая была прынята ў 1961 годзе ў Савецкім Саюзе. То бок, вось гэты зварот, гэта тое, што ўсплыло ў памяці Лукашэнкі, сведчыць яшчэ раз лішні раз пра тое, што гэта глыбока савецкі чалавек, і метады ў яго, на жаль, саўковыя. Нібыта ён дэкларуе сапраўды патрэбныя, высакародныя, зразумелыя мэты, каб сялянам было лепей, каб там тухляціна, як ён кажа, іх не кармілі. Але адзіны інструмент, галоўны інструмент для яго – гэта пуга. Я б сказаў, што вось у сённяшніх гэтых ягоных тырадах выявілася не толькі савецкае мышленне, але і такое яшчэ салдафонскае мышленне. Ён, як вядома, ганарыцца тым перыядам свайго жыцця, калі ён служыў у войску, і яму здаецца, што вось гэта вайсковая дысцыпліна – гэта нейкі універсальны сродак. Пры тым, што сучасная эканоміка, яна ж значна болей складаная, чым проста там вымыць падлогу ў казарме, напрыклад. Так што вось гэты падыход, зноў жа нібыта добрая ідэя, каб вялікія гандлёвыя сеткі кшталту гэтага еўраопту там і гэтай гандлёвай імперыі Тапузідзіса, якога ён таксама сёння крытыкаваў і ўшчуваў. Нібыта гэта і задача такая канструктыўная, але зноў жа пугай прымушае Лукашенка гэта рабіць, і ў яго цвіком сядзіць вось гэта уражанне, што бізнесоўцы гэта нейкія тлустыя каты. Вось дзяліцеся, у вас вялікія прыбыткі, там 30-40% рэнтабельнасці, дык вось бярыце на буксір гэтыя адстаючыя рэгіёны, адстаючыя галіны. 32 гады ён ужо так узнімае сяло, так бы мовіць, а сапраўды статыстыка, вось як вы падкрэслілі, на жаль, адмоўная. Ну вось гэтае салдафонскае мышленне акурат такі і перадае гэтую ягоную сістэму кіравання, і гэтую савецкую сістэму кіравання вёскай ён хоча вярнуць, толькі не ведае як, але што вяртаць? Харчаразвёрстку, калектывізацыю, што з гэтага лепшым варыянтам будзе? Глядзіце, дарэчы, вось вы згадалі, што сёння Лукашенко заявіў, што нібыта ўжо створаны дзве батальённа-тактычныя групы з нядбайных чыноўнікаў і адмыслоўцаў, ён так сказаў, то ўжо бок не з шараговых аграрыяў, а з нейкай номенклатуры. Я не ўпэўнены, ці гэта ўжо сапраўды так зроблена, ці гэта пакуль што толькі план, праект, але і з чыста вайсковага гледзяшча 500 чалавек гэта мала для дзвюх батальённых тактычных групаў, таму што гэта фактычна узмоцнены батальён, якому надаюць там танкі, артылерыю, сродкі радыёэлектроннай барацьбы ў залежнасці ад задачы. То бок падбіраць адмыслоўцаў трэба строга ў адпаведнасці з пэўнымі вайскова-уліковымі спецыяльнасцямі. А тут жа прынцып зусім другі, тут паводле таго, вось там не справіўся, мы цябе, значыць, у гэту батальённую групу. Таму відавочна, што ўжо развалілася гэта ідэя пасылаць іх на паўднёвую мяжу, каб яны там узмацнілі спецназ беларускі на мяжы з Украінай. А ўжо ідзе гаворка, я вось шукаў аналагі ў гісторыі, гэта хутчэй падобна на ідэю працоўных партый Троцкага, калі таксама вось ён прасоўваў у першыя гады савецкай улады ідэю такой татальнай мілітарызацыі працы. Або вось Лукашенко кітайскі досвед сёння згадаў, таксама можна паралель правесці, што ў часы Мао Цзэдуна так званая культурная рэвалюцыя праводзілася, калі там інтэлігенцыю, адмыслоўцаў прымусова кідалі на вёску, маўляў, каб яны не адрываліся ад проста люду і ведалі, што такое смак сялянскай працы. Таму вось тут такі гібрид, нейкі трацкізм, мааізм. Ну, але калі, я думаю, што Лукашенко нават не падазрае пра гэтыя тэарэтычныя тонкасці, хутчэй гэта можна назваць як проста самадурства старэючага дыктатара, якому ніхто не можа у вочы сказаць праўду пра такія вось эксцэнтрычныя, так бы мовіць, ідэі, і які таму адрываецца ўсё болей ад рэальнасці. Таму што, як вядома, любая ўлада разбэшчвае, а абсалютная ўлада разбэшчвае абсалютна. Але калі вялася гаворка пра нядбайных працаўнікоў, то гучала пра тое, што іх меліся скіраваць на вайсковыя зборы. А тут, атрымліваецца, вызначаных для вайсковых збораў зноў вяртаюць
на тыя ж самыя палітыкі, замкнёнае кола? Ну так, конечно, прычым людзей, якія ўсё ж таки маюць пэўную кваліфікацыю, і там хто горай, хто лепей, але яны неяк працавалі, выконвалі свае абавязкі. Калі браць чыноўнікаў, то ўсё ж таки пры ўсім пры тым гэта таксама любая бюракратыя, разумная бюракратыя ў любой дзяржаве патрэбна. Вышваргнуць гэта ад чыноўніка і паслаць там нейкія камяні на палетках збіраць, ці яшчэ нейкую такую падсобную працу, бо у яго ж няма спецыяльнасці там камбайнера, напрыклад, ці нейкага яшчэ там заатэхніка, агранома і гэтак далей. То бок гэта нерацыянальнае выкарыстанне нават таго патэнцыялу, які ёсць, і гэта звышзадача тут пакараць людзей. Тут Лукашенко, акрамя ўсё іншае, падрывае і ідэю службы ў войску, таму што прапаганда, паколькі прэстыж вайсковай службы тэрміновай асабліва не вельмі высокі, то прапаганда ўсяляк трубіць, што гэта святы абавязак, што гэта пачэсная місія, а тут атрымліваецца, што гэта кшталту турмы, кшталту нейкай папраўчай калоніі, дзе за правіннасці. Лукашенко ў яго рэфрэн: вось там мошкі, камары, хай іх кусаюць, хай іх ядуць. То бок галоўнае, каб яны пакутвалі, не столькі, каб нейкі быў эфект, колькі вось пакараць. На жаль, мы вяртаемся вось да той самай ягонай псіхалогіі бізуна ці ідэалогіі бізуна. Гэта тое, што ўсе 32 гады ягонага кіравання у яго на першым плане і здаецца такім універсальным інструментам. І таму раз за разам, куды ён не едзе, ўсё адно ён натыкаецца на адны і тыя ж праблемы. Бо, яшчэ раз падкрэслю, сучасная эканоміка патрабуе зусім іншага менеджменту, зусім іншых рашэнняў. І нават калі браць кітайскі досвед, на які спасылаўся сёння Лукашенко, то там, так, там улада кампартыі застаецца, яна кіроўная сіла па-ранейшаму, але што да эканомікі, то там даволі вялікі прастор для рынкавых адносін, для канкурэнцыі, там развіты прыватны сектар, і яго так не бяруць за гарляк, не душаць, як гэта ў Беларусі. Таму вялікі сумнеў, што нават вот кітайскі досвед у такой плашчыні Лукашенко здольны ўзяць. Яму ж трэба камандаваць, як перабіраць бульбу, як у тым старым анекдоце. Так, вы ўзгадваеце досвед Китаю, які сёння прыводзіў Лукашенко, і ён кажа: я разумею, што вам, гэта цытата, ведаю, што вам не хочацца, навошта вам гэтыя партыйныя органы, якія будуць займацца кадрамі, і партбюро, куды трэба хадзіць. Але калі з дзяржаўнага пункту гледжання сістэму давядзецца выбудоўваць і даналаджваць. То бок, што ўсё ж такі, на вашу думку, Лукашенко хоча ўвесці? Ён толкам сам не ведае, але ўжо вось не першы раз ён гэтую ідэю пра тое, што ў нейкай форме трэба партыйную ўладу адраджаць, як гэта было за савецкім часам, гэта ў яго гучыць, гэта нейкі ўжо ягоны ідэфікс. Тут, я думаю, пару момантаў можна адзначыць. Па-першае, яму мала кантролю. Вось бізун кантроль, як я ўжо падкрэсліваў, гэта для яго, з яго гледзішча, самыя такія эфектыўныя стымулы. Таму яму хочацца, каб яшчэ болей было кантралёраў. За савецкім часам былі выканкамы, раённыя, абласныя і так далей, і былі там райкамы, абкамы партыі, калі яшчэ выклікалі на дыван, так бы мовіць, і прапрацоўвалі гэтых нядбайных гаспадарнікаў, і ў той жа час гэтыя функцыянеры ні за што партыйныя не адказвалі самі, толькі ставілі задачы. Але, па-першае, дзе ён набярэ яшчэ адну вертыкаль? Па-другое, ну вось ён стварыў гэту партыю «Белая Русь». Некаторыя каментатары казалі: нарэшце створана партыя ўлады. Але ж мы бачым, што ён не хоча дзяліцца нават нейкімі крошкамі ўлады вось з гэтымі нібыта сваімі праверанымі номенклатурнікамі. То бок, з аднаго боку, ён разумее заганнасць вось гэтай персаналістычнай сістэмы, у пэўнай ступені разумее, таму што, напэўна, у яго закрадваюцца такія думкі, што вось я памру і ўсё можа разваліцца. А Савецкі Саюз, там пасля смерці Сталіна прыйшоў Хрушчоў, пасля Хрушчова Брэжнеў, і сістэма, у прынцыпе, з нейкімі мадыфікацыямі трывала. Таму ён думае пра пэўную інстытуалізацыю вось улады, каб гэта не была такая голая манархія, голая ягоная дыктатура. І разам з тым ён баіцца дзяліцца ўладай. Вось ён стварыў гэты усебеларускі народны сход і цяпер сам не ведае, як яго прыстасаваць.
і выдумляюцца нейкія штучныя пытанні на парадак дня выносяцца, ён раз за разам папярэджвае гэтых так званых абраннікаў, што вы ж нікуды не лезьце, вы ж не замінайце, вы ж не перашкаджайце. Хаця вось калі вяртацца да кітайскага досведу, магчыма, у Лукашэнкі ў галаве сядзіць ідэя, каб прэзідэнт абіраўся менавіта вузкай групай номенклатуры. У Кітаі гэта усекітайскіх сход народных прадстаўнікоў. Ну, народ там і не начаваў, так бы мовіць, гэта функцыянеры таксама. А Лукашенко вось стварыў гэты ВНС, і ў яго ўжо гучала пару разоў публічная ідэя, што вось дарэмна мы ў новую канстытуцыю не правялі ідэю, каб прэзідэнта менавіта беларускі народны сход абіраў. Я думаю, што ён разумее сваю непапулярнасць, ён думае і пра сваё абранне ў 30-м годзе, а на большую перспектыву, магчыма, думае, што ягонаму малодшаму сыну Мікалаю, калі падрасце, узмужнее, таксама будзе прасцей выбірацца праз вузкае кола нейкіх давераных асобаў, а не ісці на усенароднае галасаванне. Лукашенко прызнае праблемы на сяле, кажа, што вось тут у вас на Меншчыне такая ж сітуацыя адзін у адзін, як і на Віцебшчыне, але разам з тым ён чамусьці звяртае ўвагу на тое, што беларусы, маўляў, не хочуць набываць пустуючыя дамы ў адселеных вёсках, у малых населеных пунктах. Аказваецца, расейцы, я тут зацытую, яны бацьку пачулі, скупляюць гэтыя участкі. Тым больш, што ў Беларусі развітая сістэма дарог, чыгуначных і аўтамабільных, усё ёсць. Чаму, на ваш погляд, Лукашенко прыводзіць у прыклад тут расейцаў, ну, тыпу, што яны разумнейшыя за беларусаў, ці калі вы самыя не хочаце працаваць на гэтай зямлі, то забяруць іншыя, якім гэтая зямля патрэбная? Ну так, гэта такі паўзучы працэс, які насамрэч павінен насцярожваць, таму што калі браць горад, то статыстыка паказвае, што расейцы набываюць усё болей кватэр у Мінску, у іншых буйных гарадах. Вось гэта Лукашэнку, я таксама пасмяяўся, на рускай мове гэта гучыць як ізбінг, па-беларуску не ведаю як, хатынг, это купля нейкіх гэтых драўляных хат, як я разумею, у глыбінцы, у правінцыі. Дык вось, тут зноў жа пытанне, наколькі прывабна гэта ўсё. Магчыма, рускія гэта... Я ж не думаю, што яны купляюць дзеля таго, каб там як тата Карла працаваць. Напэўна, яны купляюць як у выглядзе нейкіх дач, загарадных такіх дамкоў, дзе можна прыехаць, там павудзіць рыбу і гэтак далей. І гэта не вырашыць праблем сельскай гаспадаркі. Так што гэта заклік, ну, можа, хтосьці і гэтым і зацікавіцца, хаця і без лукашэнкавай рэкламы, я думаю, хто хоча, дык можа набываць гэтыя дамы. Але гэта не вырашыць па вялікім рахунку праблемаў сельскай гаспадаркі, на мой погляд. Яшчэ Лукашенко прызнаўся, чаму насамрэч працягнуў бязвізавы рэжым для краінаў Еўразвязу. Ён кажа, гэта не толькі таму, што мы любім палякаў, літоўцаў і латышоў, а таму, што яны да нас прыязджаюць, купляюць, што трэба, і завозяць гэта ў свае краіны. Што, маўляў, там дэфіцыт, так яны прыязджаюць да нас набываць гэтыя тавары. Гэта таксама, спадар Александр, так разумею, сігнал Еўразвязу, што вось паглядзіце, вашыя людзі вельмі любяць Беларусь, гэта вы не хочаце размаўляць з намі. Ну, гэта ў пэўнай ступені тэза такая прапагандысцкая, хаця не сакрэт сапраўды, што частка жыхароў суседніх краін прыязджае ў Беларусь, там паліва, можа, таннейшае, яшчэ нейкія прадукты і гэтак далей, таму што гэта не азначае, што ў Беларусі лепшая эканоміка, гэта азначае, што тут існуюць пэўныя дысбалансы. То бок, да некаторыя тавары, канешне, напрыклад, за кватэру ў Беларусі плацяць значна меней, чым у суседніх краінах, але затое, калі ўзяць там кошык нейкіх іншых тавараў, прамысловыя тавары, то у Польшчы ці ў Літве на свой заробак значна болей можа такі сярэдні грамадзянін купіць. Таму тут прапагандысцкая гульня проста вось на дыспарытэце некаторых цэн і, канешне, жаданне ўпікнуць еўрапейцаў, асабліва суседнія краіны, што яны, маўляў, не даюць сваім людзям ездзіць у Беларусь тут і вырашаць нейкія гандлёвыя пытанні. Хоць насамрэч так урады папярэджваюць, што небяспечныя падарожжы ў Беларусь, таму што мы ведаем не адзін кейс, калі людзей тут арыштоўвалі, абвінавачвалі ў шпіянажы, таго ж польская монахавасць была
сумная гісторыя, гэта не адзіная гісторыя, японцаў нават нейкіх хапалі тут за палітыку і абвінавачвалі таксама ва ўсялякіх смертных грахах. І плюс яшчэ чаму узводзяцца гэтыя бар'еры і меры абарончыя суседнія краіны узмацняюць, таму што працягваецца вось гэтая гібридная вайна, гібридныя атакі пры дапамозе нелегальных мігрантаў. Вось адкуль карані такой насцярожанай палітыкі Вільні, Варшавы, Рыгі ў дачыненні да беларускага рэжыму, а не ў тым, што яны не хочуць сябраваць ці хочуць усяляк абмежаваць мабільнасць сваіх грамадзянаў. Так і ёсць, спадар Александр, дзякуй вялікі за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк». Но мы идем далее. Был наместник начальника генерального штаба Узброеных силов Бельгии, командующий сухоземными войсками. Сегодня войсковый аналитик Марк Тейс лічыць, что война в Украине все больше ператвараецца ў войну на знесіленне. Ён тлумачыць, чаму нават масавае выкарыстанне беспілотнікаў не можа цалкам кампенсаваць недахоп людзей на фронте. Ацэньвае верагоднасць новай мабілізацыі ў Расіі і магчымыя наступствы ўдзелу беларускага войска ў вайне. Пра гэта ў інтэрв'ю нашаму корэспандэнту Алесю Сілічу. Спадару Тейс, з улікам вашага прафесійнага досведу на пасадах намесніка начальніка генеральнага штабу Узброеных сілаў Бельгіі і камандуючага сухаземнымі войскамі, я хацеў бы пачаць з пытання, якое сёння хвалюе многіх. Здаецца, што гэтая вайна ўсё больш нагадвае Першую сусветную. Страты велізарныя, а вынікаў амаль што нуль. І перспектываў заканчэння вайны пакуль не відаць. Чаму, на ваш погляд, вайна набыла такі зацяжны пазіцыйны характар? Многія задаюць сабе гэтае пытанне, але гісторыя не паўтараецца, яна рыфмуецца. Гэта, безумоўна, не Першая сусветная вайна, бо таго, што сёння адбываецца з выкарыстаннем беспілотнікаў, тады проста не існавала. Аднак цяпер мы сапраўды апынуліся ў своеасаблівым тупіку. Ніводзін з бакоў пакуль не знайшоў спосабу зноў весці мабільную вайну. Думаю, менавіта гэта сёння і ёсць галоўнай праблемай для абодвух бакоў. Калі глядзець на адкрытыя крыніцы, якія я аналізую, Украіна, магчыма, мае тут пэўную перавагу, але неабходна знайсці рашэнне, якое дазволіць вярнуцца да мабільных баявых дзеянняў. Бо пакуль гэта вайна на знясіленне, а такой вайны ніхто не можа выйграць. Вы, напэўна, сочыце за падзеямі гэтай вайны і аналізуеце іх не проста як назіральнік, а як прафесійны вайсковец з вялікім досведам стратэгічнага планавання. Якую галоўную думку вы бы хацелі сёння данесці да ўкраінскага вайсковага камандавання? Што, на ваш погляд, магло б дапамагчы ўкраіне не толькі наносіць удары беспілотнікамі па далёкіх аб'ектах на тэрыторыі Расіі, але і перайсці ад пазіцыйнай вайны да вызвалення акупаваных тэрыторыяў? Я думаю, што сёння менавіта астатняя Еўропа і Злучаныя Штаты могуць шмат чаму навучыцца ва ўкраіны. Таму мы мусім вельмі уважліва прыслухоўвацца да ўкраінцаў. Некалькі гадоў таму ў адным інтэрв'ю я сказаў, што пасля таго, як фронт перайшоў у стадыю застою, баявыя дзеянні трэба пераносіць у глыбіню тэрыторыі непрыяцеля. І думаю, што Украіна знайшла для гэтага шмат эфектыўных рашэнняў. Сёння яна здольная наносіць удары па Санкт-Петербургу, Маскве ды іншых аб'ектах далёка ў глыб Расіі. Аднак галоўнай праблемай для Украіны застаецца абарона ад балістычных ракетаў. Мы зноў убачылі гэта 5 жніўня падчас атакі на Кіеў, калі не ўдалося перахапіць ніводнай балістычнай ракеты. Менавіта таму мы, еўрапейцы і амерыканцы, мусім яшчэ больш дапамагаць Украіне. Не ў нашых інтарэсах дапусціць яе паразу ў гэтай вайне. Калі Расія выйдзе з гэтага канфлікту пераможцай, гэта не будзе добрай навіной ні для еўразвязу, ні для ўсяго свету. Украіна сталася адным з сусветных лідараў у распрацоўванні і баявым ужыванні беспілотнікаў, але адначасова украінскае войска адчувае сур'ёзны недахоп салдат і афіцэраў. Ці могуць тэхналагічная перавага і масавае выкарыстанне дронаў кампенсаваць гэты недахоп? Альбо Украіна ўсё ж сутыкнецца з неабходнасцю масавай мабілізацыі? Я думаю, што цяпер абодва бакі сутыкаюцца з праблемай недахопу асабовага складу. Трэба звярнуць увагу і на Расію, дзе ў верасні адбудуцца выбары. Узнікае пытанне, ці не абвесціць Крэмль пасля іх частковую або нават поўную мабілізацыю. Але для Украіны гэта таксама вельмі сур'ёзная праблема. Мільёны ўкраінцаў пакінулі краіну, у тым ліку мужчыны прызыўнога ўзросту. Часткова гэты недахоп удаецца кампенсаваць выкарыстаннем беспілотнікаў. Аднак галоўная
перавага Украіны ў разуменні таго, як сёння працуе чацвёртая прамысловая рэвалюцыя. Цэнтралізаваная вытворчасць, выкарыстанне штучнага інтэлекту, роботаў ды іншых сучасных тэхналогіяў. У гэтым украінцы сёння сапраўдныя майстры, і астатні свет можа ў іх шмат чаму навучыцца. Але нават гэта можа толькі часткова кампенсаваць недахоп людзей. Таму, на маю думку, Украіна па-ранейшаму мае вельмі сур'ёзную праблему з чалавечымі рэсурсамі, што і тлумачыць цяперашні пазіцыйны характар вайны. Расія ўжо размясціла ў Беларусі ракетную сістэму «Арэшнік», здольную несці як звычайную, так і ядравую боегалоўку. Лукашенко, напэўна, мяркуе, што гэтая зброя абараняе не толькі краіну, але і ягоны палітычны рэжым. Як вы думаеце, ці ўмацоўвае гэта бяспеку рэжыму Лукашэнкі, альбо наадварот, ператварае Беларусь у адну з першых мішэняў у выпадку вялікай вайны? Я думаю, што для астатняга свету гэта яшчэ больш умацоўвае ўяўленне пра Беларусь як пра краіну, якая стала яшчэ залежнейшай ад Пуціна і фактычна ператварылася ў яго васала. Гэта ўжо не самастойная дзяржава, бо ключавыя рашэнні прымаюцца не ў Менску, а ў Маскве. Менавіта такое ўражанне сёння застаецца ў многіх. Я перакананы, што ўкраінскія спецслужбы значна лепш за еўрапейскія ведаюць, што насамрэч адбываецца ў Беларусі. Але я не думаю, што размяшчэнне Арэшніку сапраўды ўмацоўвае сёння беларускі рэжым унутры краіны. У 2022 годзе расійскія войскі ўжо наступалі на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Аднак беларускае войска беспасярэдня ў вайну не ўступіла. Калі Лукашенко ўсё ж надумае адправіць беларускіх вайскоўцаў ва Украіну, наколькі, на вашу думку, гэта можа змяніць становішча на фронце і стварыць для Украіны новыя праблемы? Усё, вядома, залежыць ад матывацыі гэтых салдатаў. Мы бачым паўночнакарэйцаў, гаворка ідзе ўжо пра 30 тысяч вайскоўцаў з паўночнай Карэі, якія таксама накіроўваюцца ў Расію. Яны не ведаюць іншага жыцця, бо існуюць у інфармацыйнай бурбалцы сваёй краіны. Мы бачым і афрыканцаў, якіх нярэдка падманам адпраўляюць на фронт. Але, сутыкнуўшыся з рэальнасцю вайны, яны ўжо значна менш гатовы аддаваць сваё жыццё. Думаю, тое ж самае будзе і з беларускімі салдатамі. Калі іх завярбуюць ва ўмовах інфармацыйнай ізаляцыі, то пасля сустрэчы з рэальнай сітуацыяй на фронце іхная матывацыя наўрад ці будзе высокай. Яны не змогуць прадэманстраваць значную баяздольнасць. Калі беларускае войска ўступіць у вайну супраць Украіны, у самой Беларусі гэтая пастанова будзе абсалютна непапулярнаю, як і сам Лукашенко, якога падчас масавых пратэстаў 2020 года называлі «Саша 3%». Ці можа, на вашу думку, войска заставацца баяздольным, калі салдаты не разумеюць мэты вайны і не жадаюць браць у ёй удзел? І чым загад уступіць у вайну можа пагражаць самому рэжыму Лукашэнкі? Ik denk dat een deelname eerder een gevaar zou zijn voor het regime. Я думаю, што ўдзел у вайне будзе хутчэй пагрозай для рэжыму, чым яго ўмацаваннем. Бо ўсе гэтыя салдаты — сыны беларусаў, якія жывуць у Беларусі. Калі жахлівая рэальнасць вайны прыйдзе і ў саму краіну, для любога дыктатара гэта заўсёды вельмі небяспечна. Але галоўная пагроза для дыктатара не вонкавы вораг. Галоўная пагроза — гэта уласны народ. Менавіта народ можа пазбавіць дыктатара улады. Я думаю, што ўдзел у вайне хутчэй паскорыць такое ўсведамленне ў беларускім грамадстве, чым запаволіць. Спадарства «Пятніца» гэта значыць, што з'явіўся ў студыі Віталь Цыганкоў са сваёй рубрыкай «Выснова». Вітаем, Віталь. Вітаем. Дзякуй, калегі, што ж, пачнем. Сёння пагаворым пра тое, ці можа Лукашенка калі-небудзь добраахвотна пакінуць уладу і хто можа зрабіцца ягоным пераемнікам. Пішыце ў каментарах, што думаеце на гэты конт і якой вы бачыце нашу краіну пасля Лукашэнкі. Напярэдадні 9 жніўня, дня прэзідэнцкіх выбараў у 2020 годзе, якія змянілі лёс Беларусі і жыццё многіх з нас на «да» і «пасля», варта празраць пра тое, ці адыдзе Лукашенка ад улады і што можа быць пасля яго. Колькі пішу пра беларускую палітыку, а гэта даволі доўга, я б сказаў, занадта доўга, столькі чую дыскусіі, калі ж адбудзецца транзіт улады і хто будзе пераемнікам дыктатара. Памятаеце, калі ў ліпені Лукашенка
з'ехаў з візітам у Інданезію, то і ў медыях, і ў соцсетках пачала разганяцца тэма, што Лукашенко ўцёк, зваліў, схаваўся. Ну, калі б была б задача толькі ў тым, каб чарговы раз павесяліцца і пасцібацца, то няхай сабе. Але ж праблема ў тым, што некаторыя людзі сапраўды вераць, што Лукашенко ў нейкі крытычны момант адразу уцячэ з краіны. І ў 2020 годзе ў гэта верылі, што, на маю думку, прынесла шмат шкоды. На пытанне, пры якіх умовах ён можа сысці з улады, Лукашенко адказаў даволі выразна яшчэ ў 96-м годзе, падчас канстытуцыйнага крызісу, калі ён разагнаў парламент і тым самым фактычна ажыццявіў дзяржаўны пераварот. Я еще раз заявляю, власть, кому бы как-то не хотелось, отдана не будет. Ну, потым, вядома, рыторыка змянілася. Ён, відаць, вырашыў, што бяспечней будзе закалыхваць людзей абяцаннямі, даваць ім надзею на лепшае, і пачаў гаварыць, як наеўся ўлады. Вот, напрыклад, у 2005 годзе. Я ўжо наеўся ўлады, за 10 гадоў свайго прэзідэнцтва далей няма куды. У прынцыпе, такіх цытатаў шмат, не буду вас імі загружаць. Але выглядае, што у Лукашэнкі з уладай як з дранікамі. Вось наеўся, здаецца, больш не трэба. А праз 2 дні зноў так хочацца, што ажно не магу. І ў 19 годзе прагучала фраза, якая стала мемам. Я посиневшими пальцами за кресло держаться не буду, если вы откажете мне в доверии. А ў 20 годзе ён працягваў, ён казаў, што будзе у вас новы прэзідэнт. У лістападзе 20-го даслоўна заяўляў, ніякую канстытуцыю я пад сябе не раблю. З новай канстытуцыі я ўжо з вамі прэзідэнтам працаваць не буду. Яшчэ тлумачыў, што гэту новую канстытуцыю ён рыхтуе для свайго пераемніка, паўнамоцтвы якога будуць абмежаваныя. Ну а новая канстытуцыя, якая прымалася нібыта для транзіту ўлады, для іншага чалавека, была ухваленая ў лютым 22 года. Але з намі все той жа твар, тыя самыя пасінелыя пальцы. І так год за годам. Кажа, што стаміўся, наеўся ўладай, не будзе трымацца, хутка прыйдзе новае пакаленне, але потым бац! Я это. Что? Опять? Зноў тое самае. І што самае смешнае, а можа і трагічнае, што знаходзіліся людзі, якія, напрыклад, верылі, што Александр Лукашенко не будзе вылучацца на так званых выбарах у 25 годзе. І даволі доўга даказвалі нам, што гэтага не адбудзецца. Прызнаюся, часам я нават пачынаю сумнявацца, калі нейкія эксперты гадамі нам даказваюць, што Лукашенко не будзе вылучацца, альбо вось-вось сыдзе, гэта проста наіўнасць ці наўмысная гульня на ўладныя наратывы. Дарэчы, яшчэ адзін аргумент таксама выклікае ў мяне моцныя падазрэнні наконт таго, хто і навошта яго запускае. Гэты аргумент на тэму «А можа, без Лукашэнкі будзе яшчэ горш?» Маўляў, сыход Лукашэнкі не пазбавіць Беларусь сістэмных праблемаў, многія з якіх адлюстроўваюць сённяшні ўзровень свядомасці і развіцця беларускага грамадства. Часам узнікае ўражанне, што такія размовы заводзяць людзі, якія альбо не ўяўляюць, як функцыянуе аўтарытарная сістэма Беларусі, альбо наўмысна хочуць навязаць грамадству тэзіс, што кардынальныя перамены не адбудуцца нават пасля сыходу дыктатара. Але на самой справе Беларусі пабудаваная аўтарытарная сістэма, дзе ўсё завязана менавіта на асобе аднаго чалавека. Большасць стратэгічных і тактычных рашэнняў накіраваны найперш на інтарэсы палітычнага выжывання менавіта гэтага чалавека і мала звязаныя з інтарэсамі Беларусі. Задумайцеся, калі б кіраўнік дзяржавы сапраўды разважаў пра інтарэсы краіны, ці рабіў бы ён дзеянні, якія прывялі да грамадзянскага канфлікту, міжнародных санкцыяў, ізаляцыі, рэпрэсіяў і масавай міграцыі. Калі б інтарэсы краіны былі вышэйшыя за імкненне захаваць уладу, ён бы на гэта не пайшоў. Таму любая замена гэтага чалавека аб'ектыўна прынясе кардынальныя перамены пры любым варыянце развіцця падзеяў. Гісторыя ведае нямала прыкладаў, калі аўтарытарны рэжым трымаўся толькі на звычцы дзяржаўнай машыны выконваць любыя, часам самыя неадэкватныя пажаданні кіраўніка. Тыя, хто заяўляе, што пасля сыходу Лукашэнкі сістэма застанецца і нічога не зменіцца, проста не разумеюць, як функцыянуюць такія палітычныя рэжымы. Большасць гістарычных прыкладаў Піначэта ў Чылі, Франка ў Іспаніі, Салазара ў Партугаліі дэманструюць. Аўтарытарныя рэжымы дастаткова хутка трансфармаваліся адразу пасля адыходу кіраўніка ад улады. Прытым не толькі тады, калі каўдылья замянялі апазіцыйныя сілы,
Але і выпадку, калі на змену прыходзілі пераемнікі ці паплечнікі, перамены все роўна былі непазбежныя. Можна прыгадаць і Савецкі Саюз, калі смерць Сталіна не памяняла сістэмы, але змяніла краіну, асабліва для тых мільёнаў людзей, якія былі вызваленыя з лагераў. А можна прыгадаць і сённяшнюю Венесуэлы, дзе ўжо пачаліся перамовы паміж уладай і апазіцыяй. У гэтым ёсць некая непазбежная гістарычная заканамернасць. Любы пераемнік дыктатара, нават той, які клянецца вернасці курсу, насамрэч амаль заўсёды вымушаны праводзіць іншую, звычайна больш ліберальную палітыку. Заважце, фанаты Лукашэнкі называюць сябе ябацькамі, прызнаючы, што яны не прыхільнікі нейкага пэўнага палітычнага курсу, а проста падданыя аднаго канкрэтнага чалавека. Не стане гэтага чалавека на чале дзяржавы. Яны, не маючы ніякай ідэйнасці, альбо знікнуць, альбо разбегуцца па самых розных палітычных прыхільнасцях. Так што так, все зменіцца, калі Лукашенко сыдзе. Сістэма не застанецца некранутай. Пачнецца барацьба за ўладу, з'явяцца розныя групы інтарэсаў, перацягвання канату, імкліва падключацца замежныя гульцы. І, дарэчы, тым, хто спадзяваўся, што Лукашенко сам кудысьці знікне, уляціць, збежыць, то ён сам максімальна канкрэтна, выразна адказаў на гэта яшчэ 17 жніўня 2020 году. Падчас той славутай сустрэчы з рабочымі менскага заводу колавых цягачоў, якія крычалі яму «Сыходзь». Вы говорите о несправедливых выборах и хотите провести справедливые. Отвечаю вам на этот вопрос. Мы провели выборы. Пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Вось такі варыянт. І праз 6 гадоў пасля тых падзеяў відавочна, што на сёння ён не рыхтуе ніякого пераемніка, бо выбраў сцэнар, сяджу ў крэсле да апошняга. Пэўны час он сапраўды шукал, але так не знайшоў прымальнага для сябе механізму транзіту ўладу, які б захаваў бы сістэму. Так і не знайшоў, таму вырашыў, ну халера з ім, больш не буду нічога шукаць, буду сидзець да смерці. Лукашенко не давярае нікому, нават сваім старэйшым сынам, не верыць у іх нездольнасці кіраваць краінай. Ён лічыць, што ніхто ні іншы не зможа эфектыўна ўтрымаць сістэму. Таму імкнецца да максімальна працяглага ці нават пажыццёвага захавання статусу. Так што пора б нам всім зразумець, што нікуды ён не ўцячэ. Толькі наперад нагамі ён адыдзе ад улады. Бо ўлада для яго – это сінонім жыцця. Пакуль ён жывы, то будзе чапляцца за ўладу да апошняга ўздыху. Сітуацыю варта ацэньваць адэкватна, і 30 гадоў – гэта даволі вялікі тэрмін, каб зрабіць дакладныя, абгрунтаваныя фактамі высновы. А цяпер навінаў рэгіёнаў. Гэтую рубрыку мы робім разам з Багамедыя. У Віцебску пасля чарговага моцнага ліўню зноў затапіла тэрыторыю каля аўтавакзалу. Аўтамабілі літаральна прабіраліся праз ваду, а ў горадзе ўтварыліся заторы. Мясцовыя жыхары сцвярджаюць, праблема паўтараецца пасля кожнага моцнага дажджу і вінавацяць у гэтым нядаўна рэканструяваны пуцеправод. Гэта ўжо як мінімум трэці выпадак за апошнія месяцы, калі пасля залевы аўтавакзал аказваецца пад вадою. Паводле інфармацыі гарадскіх уладаў, вада павінна паступова сысці праз ліўнёвую каналізацыю. Чаму ж участак рэгулярна затапляе, афіцыйна не тлумачыцца. У сацыяльных сетках віцебляне ўсё часцей звязваюць праблему з рэканструкцыяй пуцеправоду, адкрытага ў 2024 годзе. На іхную думку, пасля будаўніцтва менавіта сюды пачала сцякаць асноўная маса дажджавой вады. Лівень закрануў іншыя раёны гораду, былі патоплены некалькі вуліцаў, часова спыняўся рух трамваяў, выпаў града, моцны вецер паваліў дрэвы. Паводле папярэдняй інфармацыі абышлося без пацярпелых. Крочым далей, новы мурал «Любімы Брэст», які нядаўна адкрыўся на фасадзе дому ў абласным цэнтры, выклікаў гарачую дыскусію ў сацыяльных сетках. Частка гараджанаў называе яго сучасным упрыгожваннем гораду, і іншыя ж крытыкуюць за памылкі. І нават сцвярджаюць, што эскіз мог бы быць створаны нейрасеткаю. Хвалю абмеркаванню распачаў жыхар Берасці, які назваў мурал нейрасэлопам. Гэта называюць выявы, створаныя нейрасеткаю без належнай дапрацоўкі. На думку берасцейца, мурал мае шмат
недакладнасцяў. Няўдалыя архітэктурныя дэталі, герб гораду і іншыя элементы. У каментарах шмат хто падтрымаў крытыку, адзначыўшы, што задума цікавая, але выкананне пакідае шмат пытанняў. Частка карыстальнікаў лічыць, што адказнасць павінны несці не толькі аўтары, але і тыя, хто зацвярджаў праект. Разам з тым знайшліся і абаронцы муралу. Яны адзначаюць, што новая работа ўсё ж упрыгожала горад і выглядае значна лепш за некаторыя іншыя тэматычныя роспісы. Застаемся на Берасейшчыне. У Барановичах раённая газета распавяла пра асвяжальную водную арку, дзе ў спёку могуць ахаладзіцца усе ахвочыя. Але замест захаплення гараджане сустрэлі публікацыю іроніі. Высветлілася, што арка працуе ўжо не першы год, а галоўнай тэмай абмеркавання зрабілася не яна, а застарэлая навіна пра яе. У каментарах жыхары нагадалі, што водная арка з'явілася яшчэ летам 2024 года. Таму навіну пра яе шмат хто даўно назваў неактуальнай. Аднак дыскусія хутка перайшла да іншага. Баранавічане адзначалі, што ў горадзе гэта адзінае месца, дзе можна асвяжыцца ў спякоту. На іхную думку, такія аркі варта усталяваць у цэнтры гораду, парках і на пешаходных вуліцах. Дарэчы, узгадваецца гісторыя, якая нядаўна адбылася ў Магілёве. Там адзіная ў горадзе водная арка перастала працаваць. Улады заявілі пра вандалізм. Але частка жыхароў засумнявалася ў гэтай версіі, нагадала, што праблемы з працай аркі пачаліся яшчэ раней. І на гэтым, спадарства, мы заканчваем нашае выданне. Дзякуем за ўвагу. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Віталь Бабін. Да сустрэчы ў наступных эфірах. Пакуль.